У горадзе над Нёманам ёсць месца, дзе час быццам запавольваецца, а звычайнае гарадское святло становіцца жывым персанажам. Гэта народная студыя фотамастацтва Гродна, заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, які аб'ядноўвае людзей, што ўмеюць бачыць больш, чым проста кадр. Вось ужо 53 гады яго ўдзельнікі ствараюць унікальныя фотаработы, якія прыцягваюць погляд і дапамагаюць убачыць Гродна пад незвычайным вуглом. Мне пашанцавала адчуць атмасферу клуба і пазнаёміцца бліжэй з яго ўдзельнікамі. Пра вялікую сям'ю, што аб'ядноўвае любоў да фатаграфіі, у наступным рэпартажы. Ва ўтульным пакоі, застаўленым фотаапаратамі і завешаным здымкамі розных гадоў, збіраюцца тыя, для каго фатаграфія не хобі, а мова зносін са светам. Тут няма строгай іерархіі гучных тытулаў. Кожны ўдзельнік прыходзіць са сваёй гісторыяй, але ўсіх іх аб'ядноўвае адно – жаданне злавіць момант, які больш ніколі не паўторыцца. Фотоколлектив – это семья. И, естественно, коль ты руководитель, ты как родитель должен относиться к своим детям, всем тем, кто доверился тебе, кто пришел к тебе. Ну и, во-первых, самая главная задача руководителя – не пропустить талант, помочь ему развиться. И еще главная цель, потому что люди в основном не творческих профессий к нам приходят, но вот увидеть у них творческое начало и помочь самореализации. Хтосьці прыйшоў у клуб яшчэ падлеткам з просценькай камерай і вялізным азартам. Цяпер ён здымае складаныя рэпартажы, ловіць эмоцыі так тонка, нібы адчувае, як дыхае горад. Хтосьці спелы майстар, які прайшоў плёначную школу. Умее адгадваць святло па адценні ценяў і вучыць моладзь цярпенню, без якога не бывае сапраўднай фатаграфіі. Ёсць і тыя, для каго камера стала выратавальным кругам, спосабам убачыць прыгажосць у няпростыя часы, зазірнуць унутр сябе. История моей любви, а к фотографии у меня бесконечная любовь, началась по человеческим меркам достаточно поздно, в 65 лет. Я очень присматривалась ко всему, что происходило у нас в фотоклубе Гродно. Первое и самое важное – это видение, насмотреться, увидеть. И уже наступил момент, когда, например, я могу тихонечко подойти к автору и сказать: а вот здесь у тебя тени не вытянуты, а вот здесь у тебя с настройками, а вот здесь у тебя из-за того, вот попробуй так и так. Тут абмяркоўваюць здымкі не па прынцыпе «падабаецца, не падабаецца», а па адчуванні. Што хацеў сказаць аўтар, які сэнс хаваецца ў глыбіні кадра, чаму менавіта гэтае святло ўпала на твар мадэлі. Кожны прыносіць свае работы. Ад пейзажаў Нёмана ў туманным досвідку да вулічных партрэтаў мінакоў, выпадкова злоўленых у руху. Я, в общем-то, снимаю давным-давно, еще в 8 классе подарили смену 8М, фотоаппараты снимал, ну так, как все. Вот. Принес я эти фотографии сюда, мне сказали: ну хорошо, только так, не очень. Ну и постепенно так вот началось вступление, взросление. Сначала ходил, смотрел просто, как снимают другие. Вот у нас здесь куча журналов, практически сейчас все это можно увидеть в интернете, а тогда мы все сидели, листали журналы. Были очень интересные встречи, к нам приходили люди, которые занимались фотографией еще тогда аналоговой, пленочной, и приносили такую стопку фотографий, и про каждую они могли рассказать целую историю. Вячэрнія сустрэчы пераўтвараюцца ў падарожжа, па ўспамінах, па свеце, па поглядах. Фатаграфіі, акуратна панавешаныя на сценах, гэта не проста картинки, гэта гісторыі людзей, гарадоў, падзей, мімалётных эмоцый. Это и мастер-классы, это и встречи не только с фотографами, но и с художниками, с историками, потому что Гродно, все-таки королевский город, исторический город, с огромной, скажем так, интересной историей. Мы его снимаем. И каждый год у нас проходит отчетная выставка уже много-много лет, благодаря Александру Иосифовичу. И как бы там ни складывались обстоятельства, она всегда носит название «Мгновение гродненской красоты». Менавіта гэтая агульнасць адчуванняў і аб'ядноўвае ўдзельнікаў. У свеце, дзе ўсё імкнецца да хуткасці, яны вучацца запавольвацца. Удзельнічаюць у выставах, дзеляцца вопытам, спрачаюцца, смяюцца і кожны раз зноў вяртаюцца туды, дзе пачынаецца магія кадра. Человек не снимает на память себя любимого.
Он ищет образы, он ищет какие-то интересные пейзажи, он ищет то, что будет радовать не только его сердце, но и сердца тех, кто будет смотреть его фотографии или на выставке, или в фотоальбоме. И естественно, что это будет своеобразная его победа. Фотаклуб Гродна – гэта сям'я, створаная са святла, ценяў і шчырага жадання глядзець на свет больш уважліва. І здаецца, пакуль у горадзе ёсць людзі, у якіх руках камера, а ў сэрцы імкненне да прыгожага, гэтая гісторыя будзе толькі працягвацца.